Александр Салаўёў калісьці быў выхаваны тэатральным асяроддзем, займаў пасаду галоўнага мастака аднаго з тэатраў Віцебска. Пасля гэта паўплывала на яго светапогляд. Авангардыстам стаў у 60-х гадах мінулага стагоддзя. На палотнах суцэльнай тэмы наведвальнікі не знойдуць. У імправізацыі зроблены амаль усе творы, на некаторых адлюстраваныя асобы, твары пад пэўным шыфрам, пад адным з іх знаходзіцца асоба мастака. Сярод таких ярких фарбаў выступае твар чалавека. Такі зняможаны твар чалавека, таму што пустэльнік это увогуле такое біблейская тэма, вельмі складаная тэма. Уявіце сабе, што гэтую тэму трэба было вырашаць у пэўным сэнсе з аднаго боку як бы па рэлігійных канонах, але з другого боку трэба было проста выказаць сваё ўяўленне таго, як чалавек прарываецца праз жыццё пустэльніка. Мне здаецца, што гэта ў пэўным сэнсе аўтапартрэт самога мастака. За амаль паўстагоддзя змяняўся погляд на жыццё, змяняліся і напрамкі ў творчасці, але праца ў авангардызме заставалася заўсёды. У галерэі вырашылі паказаць рэтраспектыву мастака, амаль ад самых першых палотнаў 60-х гадоў да апошніх, напісаных ім яшчэ пры жыцці. Не ўсё стане адразу зразумелым, трэба чытаць біяграфію. В этом и интерес выставки, что сразу не разгадаешь суть, да, и смысл картины. В нее нужно всматриваться, в нее нужно вглядываться, где-то почитать биографию Александра Александровича, посмотреть фильм, чтобы наиболее широко понять, чем жил, что вдохновляло художника. И здесь представлено 30 живописных работ, но у Александра Александровича еще есть очень много графических работ. Графічныя палотны пісаў напрыканцы жыцця. Штодня ў яго калекцыі з'яўляўся новы твор. За ўвесь перыяд іх атрымалася каля 9000. Яны сёння знаходзяцца ў Віцебску, а для сталічнай публікі палотны будуць прадстаўлены ў галерэі твораў Леаніда Шчамялёва да 9 студзеня.